Припынак. Дыспетчерская станция «Зялёны луг». Наступны прыпынак. Сядых. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Сядых. Наступны прыпынак. Каліноўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пабажаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Прыпынак. Каліноўскага. Наступны прыпынак. Паліграфічная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Паліграфічная. Наступны прыпынак. Олішава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Олішава. Наступны прыпынак. Севастопольская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Севастопольская. Наступны прыпынак. Волгоградская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Волгоградская. Наступны прыпынак. Бялінскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Бялінскага. Наступны прыпынак. Ломоносова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пабажаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Прыпынак. Ломоносова. Наступны прыпынак. Чарнышэўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Чарнышэўскага. Наступны прыпынак. БНТУ. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. БНТУ. Наступны прыпынак. Дарашевіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Дарашевіча. Наступны прыпынак. Плошча Якуба Коласа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Плошча Якуба Коласа. Наступны прыпынак. Пугачоўская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Пугачоўская. Наступны прыпынак. Чырвоная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Чырвоная. Наступны прыпынак. Праспект Незалежнасці. Канцавы прыпыначны пункт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пабажаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Прыпынак. Праспект Незалежнасці. Канцавы прыпыначны пункт.